Вітаю вас, сябры, на канале Рудзі. Сёння мы пазнаёмімся з вядомай сярод аматараў фантастыкі серыяй «Метро». Яна ўзяла свой пачатак з кнігі, надрукаванай у 2005 годзе. Былі і працяг, і творы ў сеттынгу ад іншых аўтараў, але галоўным для нас з'яўляюцца гульні ад украінскіх распрацоўшчыкаў, першая з якіх выйшла ў 2010 годзе, а ў 2014 атрымала тэхналагічны рэмайстр. Гэта гісторыя ацалелых людзей, якія хаваюцца ад негасціннай паверхні ў падземцы метро, змагаючыся не толькі з мутантамі, народжанымі ядзернай вайной, але і адзін за адным. Запрашаю прайсці шлях галоўнага героя скрозь станцыі і падзеі, каб зразумець, якія шансы ў чалавецтва не сканаць канчаткова ў цемры доўгіх тунэляў. Наш герой нарадзіўся ў Маскве, але пажыць у горадзе на паверхні яму давялося зусім мала, бо ў свеце здарылася вялікая ядзерная вайна, якая паклала канец амаль усяму жывому на зямлі. 10 мільёнаў жыхароў згарэлі ў атамным полымі, і толькі 40 000 чалавек паспелі схавацца на станцыях метро, якія мінімум на постсавецкай прасторы часта будавалі з разлікам як сховішчы. Сярод ацалелых быў наш герой, малы Артём, які праз жудасныя падзеі застаўся адзін і выжыў толькі дзякуючы чалавеку з прозвішчам Сухі, які стаў яму айчымам. З тых часоў прайшло ўжо 20 гадоў, але паверхня ўсё так жа небяспечна, і толькі нешматлікія сталкеры падымаюцца з вантроб калідору падземкі наверх, каб знайсці што карыснае, напрыклад, патроны, зброю і розную тэхніку. Метро зрабілася адзіным домам і апошнім прыстанкам, але ўнутры яго па цёмных туннелях, акрамя людзей, ходзяць розныя пачвары, ад якіх на станцыях створаны фарпосты і пункты абароны. Менавіта тут і захоўваецца надзея, што чалавек яшчэ падымецца на паверхню. Але ў апошнія часы з'явіўся новы тып монстраў, і выжыванне нас як віду апынулася пад пагрозай. Артём. Мы, то бок дарослы Артём, ад самага пачатку гульні закінуты ў віхор незразумелых падзей. Нейкі мужык з мянушкай млынар, у пятую кропку якога мы дыхаем, уздымаючыся па лесвіцы, разважае на тэму таго, што ці думаў я некалі, седзячы на сваёй станцыі, куды закіне мяне жыццё. І ці насамрэч выратуем мы свет, ці канчаткова яго загубім тым, што збіраемся зрабіць. Стары блокпост, замкнёны на цяжкія гермадзверы, праз пару калідораў выводзіць на халодную, здаецца, вечную зіму паверхні. І каб адразу не адкінуць канцы, лепей, канешне ж, нацягнуць процівагаз. Як і ўнутры метро, так і звонку сховішчаў бегаюць усё тыя ж пачвары, сваякі падземным паскудам, ад якіх дапаможа толькі старая добрая стрэльба. Ну, ці не зусім добрая, любая, карацей, якую можна ці здабыць на паверхні, ці сабраная з запчастак умельцамі на станцыях падземкі. Нашай мэтай, са слоў млынара, была Станкінская вежа, якая цудам засталася стаяць пасярод пусткі, хаця частка яе, пэўна, шпіль ляжала ўжо на зямлі, скінутая ці то выбухам, ці то часам. На самаходцы пад'язджае яшчэ пару чалавек з, пэўна, нашай кампаніі, але цёплае вітанне перабівае тупат, што робіцца толькі мацнейшым. Цэлая зграя і кластых монстраў у разы болей за невялікую кучку, што мы сустрэлі, выйшаўшы на паверхню, атачыла наш атрад. Сітуацыя была і без таго кепская, а на страляніну і візгат прыляцелі дэманы, так завуцца пачвары з вялікімі скуранымі крыламі. За 8 дзён да гэтага станцыя ВДНХ. Жыццё тут, вядома, не цукар, але людзі намагаюцца жыць разам і дапамагаць адно аднаму. Нібы вялікай сям'ёй. Але з тых часоў, як пачаліся нападкі чорных, тых самых вельмі небяспечных мутантаў, усімі пачаў кіраваць страх. Па дарозе праз лазарэт мы бачым дзясяткі параненых людзей, але чорныя забіваюць не столькі фізічна, колькі прымушаюць вар'яцець, што праз пэўны час усё роўна прыводзіць да смерці. У тунэлі выпраўляюцца новыя абаронцы, але здольны іх трымаць зброю робіцца ўсё меней. А па станцыі ходзяць размовы, што мы проста адцягваем непазбежны канец. У гэты дзень да нас завітаў Хантар, стары сябра айчыма Сухога, які тут за кіраўніка. Хантар апрануты па апошняй ваеннай модзе і з торбай, магчыма, хабару і падарункаў, эфектна з'явіўся на нашай станцыі. Але разам з ім, нібы на хвасце, праз вентыляцыю пралезлі мутанты, адстрэльваць якіх нават далучылі і нас, выдаўшы першую зброю – рэвальвер.
Праўда, гэтыя мутанты не чорныя, а звычайныя тунэльныя монстры. Айчым пачынае разганяць перад хантарам тэлегу, што чорныя не проста пачвары, а Homo novus, наступны этап эвалюцыі і правіла пра выжыванне мацнейшага цяпер не на баку чалавека. Але яго філасофстваванні перарывае адзін з абаронцаў, нібы вось цяпер на блокпост напалі сапраўдныя чорныя, так што, магчыма, атака каля брама была толькі з мэтай адцягвання ўвагі. Хантар бачыць сур'ёзнасць усёй падзеі, разбураны абаронны пункт і раскіданыя целы ахоўнікаў. Па яго знешнім выглядзе, які адрозніваецца ад любога бомжаватага вартавога на станцыі, цалкам зразумела, што сам ён дзядзька круты, тым болей прадстаўнік вядомага атрада Спарта. Кажа, я пайду ў разведку, адкуль яны там лезуць гэтыя вашыя чорныя, і калі праз пару дзён не вярнуся, ідзі, Артём, у поліс, лічы сталіца метро, ды знайдзі чалавека на імя Млынар. Тут трэба зрабіць рэмарку, імёны нібы не перакладаюцца, але ў практыцы лакалізацыі менавіта метро на іншыя ад арыгінальнай мовы амаль усе мянушкі застаюцца без змянення, той жа Хантар. Але менавіта Млынар на англійскай Міллер і ў польскай, напрыклад, Млыныш. Гэта не столькі тэма для дыскусіі, колькі проста тлумачэння. Глава 1. У дарогу. Зразумела, што Хантар не вярнуўся. І Артём збіраецца ў шлях, але так проста праз усё метро не прайсці. Станцыі падзелены на зоны ўплыву розных груповак, а самі тунэлі нясуць небяспеку для самотнага вандроўніка, тым больш такога нявопытнага. Таму запішемся ў ахову да каравана, які збіраецца ў бок рыжскай станцыі. Мясцовай валютай, зразумела, з'яўляецца нешта больш каштоўнае, чым проста паперкі, якімі цяпер хіба толькі сцены абклеіць. Усё набываецца і прадаецца за даваенныя патроны калібру 5,45. Тэхналагічны працэс не дазваляе ляпіць іх на каленцы, што і падтрымлівае кошт на рынку. Зразумела, што на пачатку мы можам сабе дазволіць амаль што нічога ў мясцовых гандляраў. Але як ахоўніку мне вырашылі выдаць цэльны аўтамат таго самага калібру 5,45, так што трэба падумаць перад тым, як страляць грашыма. Зроблена стрэльба на станцыі Кузнецкі мост і, са слоў збройніка, страляе крыва, пераграецца за 2 секунды, таму і называецца вырадкам, што дзядзьку моцна павесяліла. Трэба аддаць належнае, затаварылі добра, патроны, зарадка для ліхтара, каб мы яшчэ і батарэйкі не шукалі па кутах, процівагаз, ну і аптэчка. На монстраў з голымі рукамі, дзякуй Богу, не пускаюць. Айчым пры развітанні ўзяў слаўцо. Кажа, ты, Артёмка, там моцна не геройствуй, бо Хантар, ён сталкер, яны ад прыроды жорсткія, злыя нават, а ты не такі. Не хвалюйся, кажу, бацька, пад кулі я і сам не дурань лезці. Але пра тое, што дамоў вяртацца з рыжскай Артём не збіраўся, айчыму хлапец не сказаў. Гэты барадаты мужчына ды яшчэ 2 парубкі з намі у баявой дрызіне у першай вандроўцы да рыжскай станцыі метро. Хлапец на рычагу распавядае якраз пакуль едзем і каб пабавіць час, што каб да поліса ў цэнтры метрапалітэна дабрацца, трэба мінімум неяк праз Ганзу прайсці. А яны гандлёвы саюз станцыі кальцавой лініі і там чужакоў не любяць. Можна яшчэ праз чырвоных, гэта сапраўдныя камуністы, і станцыі з бандытамі. У прынцыпе, варыянты ёсць. У якія толькі крайнасці тут пад зямлёй народ не кідаецца, можна сабе знайсці групоўку на любы палітычны і маральны густ. Але аповед хлопца спыніў дзяжурны на пуцях. Кажа, на Алексеюўскай, гэта перавалачная перад Рыжскай, нейкі затор, трэба ў аб'езд па службовым тунэлі ісці. Вядома, не самым бяспечным і цёмным. І нешта не паспелі праехаць і пары хвілін, як усіх пачалі крыць гукавыя галюцынацыі. Апанавала слабасць, а потым і зусім шаравая маланка намалявалася, ад чаго ўсіх канчаткова і павыключала. Артём, кажа прывід Хантара, іх усіх трэба панішчыць. Але цень чорнага нашага Хантара спачатку ачакрыжыла, а нас нібы з зямлі падняла. Што гэта было, для чаго, не разабрацца. Але Артём ачыняў першы, ды давай хлапцоў падымаць, бо трэба ж хутчэй адсюль уцякаць, пакуль яшчэ цэлыя. Накінуліся тунэльныя монстры з усёй моцы. Спачатку аднаго сцягнулі, а потым наша вандроўка ледзь не скончылася, толькі распачаўшыся. Артём зваліўся і своечасова схаваўся ў нішы сцяны ад пачвар і здолеў неяк паміж кулямі дабегчы да фарпоста, які добра быў ужо пад бокам. Ну а тут ужо рыжане дасталі свае агнямёты. Глава 2. Бурбон. На Рыжскай хлопцы вырашылі пачаставаць гарэлачкай ды выпіць за здароўе Артёма, што іх своечасова абудзіў ды выратаваў ад немінучай смерці ў тунэлі. Справа добрая, а атмасферка ў мясцовым шынку утульная і гасцінная.
Яшчэ ад шырыні душэўнай адсыпалі і крышачку патронаў. Ну, з вами добра, але пара шукаць, з кім далей ісці, бо да поліса маршруткі не ходзяць, ну і метро таксама. Чуткі пра нашу дрызіну і маё гераічнае супраціўленне містычнай энергіі тунэляў хутка распаўзліся па станцыі. І адзін з мясцовых кантрабандыстаў даслаў за мной малога, каб ён мяне адвёў. У метро існуе прымаўка, што няма нікога горш за выпадковага спадарожніка, але і спадзявацца больш няма на каго. Лёс падкінуў Артёму Бурбона, старога кантрабандыста, якому трэба дайсці да станцыі Сухараўская, але напрамую шлях яму закрыты. Можна зрабіць круг таемнай дарогай, але там ёсць нейкі ўчастак, дзе адбываецца пэўная чартаўшчына, і мой нібыта імунітэт, калі ён сапраўды існуе, дапаможа прайсці. За гэта абяцае самы сапраўдны калашнікаў. Гульня, канешне, асабліва не прапануе іншых варыянтаў імерсіўнага праходжання, бо гэта ў першую чаргу сюжэтна-калідорная прыгода. Таму і Бурбон безальтэрнатыўна будзе нашым кампаньёнам на бліжэйшы час. Закінутыя тунэлі дарогі ў абход былі напоўнены як трупамі старымі, так і новымі, бандытамі ды рознай пачварай, з чым, вядома, прыйшлося паспраўляцца. І вось разам з новым паплечнікам Артём дабраўся да памяшкання, напоўненага бочкамі, нейкімі хімікатамі і выпарэннямі, пэўна, не самымі здаровымі для лёгкіх. Бурбон кінуўся адчыняць бліжэйшыя дзверы, але зноў, як тады ў тунэлях на дрызіне, галюцынацыі і галасы апанавалі Артёма і яго спадарожніка. І толькі вялікімі высілкамі ды нечаканай дапамогай таго ж самага чорнага ўмроі нам атрымалася прадрацца скрозь марыва ў рэальнасць. Мы зрэзалі дарогу і апынуліся перад брамай рынку. Гэта станцыя Праспект Міру, якая належыць той самай гандлёвай ганзе і апошні пункт перад Сухараўскай. Праўда, ахова да незадаволенасці Бурбона таго пазнала і прыпомніла яму ўсе яго даўгі і хітрыкі. Так што нас, канешне, упусцілі, але старому кантрабандысту прыйшлося развітацца з вялікай часткай сваіх патронаў. Ганза валодае станцыямі па ўсяму кальцу і па сутнасці трымае ўвесь гандаль метрапалітэна. Ніколі яшчэ Артём не бачыў такога вялікага базару, дзе, як яму здавалася, можна было купіць што заўгодна. Ён быў у разы болей тых пары гандляроў, якія месціліся на яго роднай станцыі ВДНХ. На ўсялякі выпадак прыкупіў сабе фільтраў для процівагазу, напэўна, другі па важнасці прадмет у рыштунку пасля патронаў. Сталкеры скардзяцца адзін аднаму, што зараз не тое што новых фільтраў, але і добра адноўленых не знайсці. Сволачы шкуралупы эканоміць вугаль і толькі паспявай іх мяняць. Доўга пахадзіць разяватым паміж гандляроў не атрымліваецца, бо Бурбон цягне далей. Ён не хоча сустрэць яшчэ якога чалавека, якому вінен патроны. Гермабрама адчыняецца, і Артём упершыню ў сваім жыцці падымаецца на паверхню ў мёртвы горад. Як сказаў Бурбон, сардэчна запрашаю дамоў. Масква сустракае тым жа холадам і снегам, як з пачатковага эпізоду, але на гэты раз перад намі дзень і без завірухі, скрозь якую нічога не было бачна. З таго самага дня, як Артём малым апынуўся ў метро, ён марыў убачыць паверхню. Светлы горад з яго ўспамінаў, але тое, што распасцерлася перад ім халодная і памерлая, толькі нагадала, сапраўдны яго дом цяпер унізе ў падземцы. І трэба прызнаць, нават Бурбон са сваім прасцяцкім гумарам грубаваты, але ж паплечнік, і на паверхні, як разумее Артём, чалавек павінен трымацца чалавека, таму што ўсё навокал варожае і смяротна небяспечнае. Ну і толькі разам мы здолелі прабрацца скрозь мутантаў да вентыляцыі станцыі Сухараўская. Глава 3. Хан. Бурбон сказаў, што тут у яго ёсць знаёмыя, і яны нас сустрэнуць, але зноў нешта пайшло не так. Вартавыя пазналі, але замест таго, каб проста ціснуць патронаў ці нагадаць пра нейкія былыя шкодніцтвы кантрабандыста, збілі нашага таварышча ды некуды адвялі. Артёму ён дагэтуль сказаў чакаць у вентыляцыі, і гэта выратавала нас ад палону. У Бурбона навокал ворагі, такое яго жыццё, і здаецца, зараз ён уліп канкрэтна. Нам нібы няма да гэтага справы, але ж за час, праведзены разам, ён ні разу не кінуў, не падмануў і быў на дзіва надзейным таварышам. Тым больш айчым кіраўнік ВДНХ казаў калісьці Артёму: выратуй кагосьці аднойчы, і потым прыйдзецца яго ратаваць заўсёды, бо адказваеш за таго, каму не даў памерці. Да, кінуць Бурбона немагчыма. Але тут цэлая станцыя ўзброеных ахоўнікаў, і гэта будзе першая сур'ёзная сутычка адразу з кучай менавіта людзей. Не з першай спробы, трэба прызнацца, але недзе скрытнасцю, недзе гранатамі справу атрымалася вырашыць і дабрацца да пакоя іх лідара. Артём! Що за... А, халера.
Куля ўсё ж таки знайшла гэтага шукальніка прыгод, ну і не пахаваць нават неяк па-чалавечы. Ну, Бурбон, не крыўдуй, што не атрымалася цябе выратаваць. А гэта што заяўленне Хрыста народу? Я так і не зразумеў, што ён тут рабіў, але гэты тып хан, і прама зараз ён прапануе нам адсюль цікаць і робіць гэта ў належнай яму, як потым зразумею, манеры спакойнай і рахманай, нібы ён якраз гэта жыццё зразумеў і нікуды болей не спяшаецца. З таго боку дзвярэй ужо грукочуць агрэсіўныя жыхары станцыі, таму прапанову хана Арцём прымае не раздумваючы. Ён аказаўся чалавекам загадкавым, які паказаў новы слой метро і тунэляў, містычны. Бо хоць яго словы на пачатку пра духаў здаваліся старэчымі дзівацтвамі, пазней Арцём на ўласныя вочы ўбачыў цені памерлых, якія расступаліся перад мармытаннямі падземнага манаха. І, напрыклад, толькі дзякуючы яго папярэджванню мы не трапілі пад колы лятучага галандца, цягніка прывіда, які няспынна грукоча па цёмных тунелях. Хан, як знаўца таемнага боку метро, дапамог прайсці праз сапраўды небяспечны адрэзак дарогі. На знойдзенай дрызіне мы пасунуліся на Тургенеўскую станцыю, якая ў народзе называецца праклятай. Усе, хто мог, ужо адтуль збеглі, але рэшткі працягваюць бараніцца ад хваль монстраў. Атрад абароны амаль цалкам абяскроўлены намагаецца прама зараз узарваць адзін з тунэляў, адкуль бясконца пхнуцца пачвары. Сапёры зніклі, і хан кажа: Арцём, ты шукаеш выратавання для сваёй станцыі, а тут справы яшчэ горшы, мы проста павінны дапамагчы. Прыйшлося добра пастраляць, але задачка аказалася даволі простай: прынесці каністру, падпаліць і адбегчы падалей. Хан кажа, што ён трэба тут, і, магчыма, такім чынам раскрываецца персанаж і яго з'яўленне на месцы забойства Бурбона. Ён проста такі чалавек, які дапамагае тым і там, дзе ён ёсць. Калі мне трэба трапіць у поліс, то дарога толькі ў абыход праз незалежны Кузнецкі мост, а потым ісці праз станцыі чырвоных ці фашыстаў. І вось там могуць быць праблемы, бо яны будуюць цудоўны свет будучыні, як кожны з бакоў яго бачыць, але старымі і вельмі знаёмымі метадамі. Хан падказаў знайсці на Кузнецкім мосце Андрэя, але ён не ведаў, што сітуацыя на станцыі ўжо змянілася, бо чырвоныя паспелі запусціць сюды свае лапы і пачалі будаваць закон і парадак на свой густ. І нібы ў пацверджанне гэтага, літаральна зайшоўшы не ў тыя дзверы на станцыі, Арцём трапіў у рукі камісараў, якія палічылі нас напарнікам лысага дзядзькі, што ўжо быў тут на праверцы. Тое, што мы бачым яго першы раз, ніяк нам не дапаможа. І тут падзеі пачалі разгортвацца вельмі хутка, бо лысы збіў 2 салдатаў, у нас не было іншага выбору, як бегчы за ім. Пачалася стральба, і хоць метрошныя чырвонаармейцы стралялі не лепш за любімых штурмавікоў зорных воінаў, але лысага здолелі спыніць, а нам ад нечаканага канца ў засценках НКВД дапамог менавіта той самы Андрэй, якога мы і шукалі. Ідэалогія камунізму і фашызму перажылі нават ядзерныя ўдары і амаль поўнае знішчэнне чалавецтва. Разам з рэшткамі людзей яны прапаўзлі на падземныя станцыі ва ўмовах абмежаванняў, голаду і страху зноў расцвялі ў галовах. Чырвоныя, якія, як заўсёды, хацелі ўсё ўзяць і падзяліць, сутыкнуліся з чацвёртым рэйхам, метрамахтам, прадстаўнікі якога займаліся і этнічнымі чысткамі, і барацьбой з класавымі ворагамі, чырвонымі. І пасярод іх станцыі праходзіла лінія фронту, якую трэба было неяк перасекчы. Андрэй прапанаваў вопратку добраахвотніка камуністаў, каб мяне не чапалі, і план праехаць з схаваным пад дрызінай да фронту. А вось далей мы ўжо павінны былі дзейнічаць самастойна. На дне нашай дрызіны нехта пакінуў кніжку «Метро 2034». Насамрэч, тут шмат разоў можна іх сустрэць у розных месцах. Ну, паехалі. Глава 4. Вайна. Каб не трапіць прама на невялікі, але ад таго не менш крывавы фронт, дэсантуемся пасярод тунэлі з дрызіны і пачнем аглядацца, каб скласці хоць нейкае разуменне. А тут усё як трэба. Картавы камісар выступае з браневіка са словамі пра Леніна і натхняе таварышу на бой. Недзе расстрэльваюць дэзерціраў, а калі па трубах прапаўсці пад усім гэтым віхрам нястрыманай класавай барацьбы, то на другім баку фашысты ў прынцыпе вяселяцца прыкладна ў такой жа манеры. Не скажу, што гэта быў просты шпацар, але калі не лезці ў пекла, то снайперка і цемра дазваляюць прайсці ўвесь гэты адрэзак метро адносна спакойна. Яшчэ адзначу, хоць гульня і пазіцыянуецца як экшн з элементам выжывання, то на звычайным узроўні у вас не павінна ўзнікнуць хоць з якіх праблем ані з патронамі, ані з фільтрамі. Вядома, што на хардзе ўсё было бы не так проста, магчыма. Здымаць салдацікаў стрэлам з вінтоўкі адно, а вось паспрабаваць не змарнаваць аўтаматны магазин на пачвару, якая не адна скоча вакол цябе, зусім другое.
Пакуль я вам распавядаў пра лішак патронаў і рэсурсаў, то зусім разявата трапіў у рукі да фашыстаў. А па ўсіх чутках ад людзей на іншых станцыях у рэйху палонныя доўга не жывуць, і іх у лепшым выпадку будуць выкарыстоўваць як рабоў, а ў горшым... Знаёмцеся, гэты лятучы ваяр Ульман, яго імя таксама ўзнікала на пачатку гульні ў радыёперамовах з млынаром. Хлопцы выратавалі мяне падобна як хан. Па сутнасці праходзілі міма па нейкіх справах супраць непрыемных ім фашыстаў і натрапілі на кампанію жывадзёраў. А калі я паказаў ім жэтон хантара, бо рабяты таксама з рэйнджераў Спарты, пра што гавораць іх шаўроны, дык змяніліся ў абліччы, ды адразу вырашылі весці мяне да патрэбнага млынара. Праўда, з фашысцкай базы яшчэ трэба выбрацца. План наступны. Ульман пойдзе іншым шляхам і сустрэнецца з намі на чорнай станцыі. А мы з Паўлам сядаем на рэйхаўскую турэльку на кулах з надзеяй прост праехаць і не выклікаць падазрэння. Але калі мне выдалі месца за кулямётам, чакаць лёгкай паездкі, пэўна, не трэба. І мала што не абышлося, гэта была адна з самых доўгіх вандровак па рэйках. Спачатку уцякалі ад баявых дрызін, потым прыдзіраліся праз станцыі, набітыя фашыстамі, пасля чаго ўвогуле трапілі ў дэпо з цэлымі могілкамі старых цягнікоў, дзе, вядома, абжыліся пачвары ўсіх тыпаў і памераў. І вось ужо на пачварах мы стаміліся і не змаглі стрымліваць іх доўга, і Павел сканаў, сцягнуты паскудамі прама з нашай дрызіны. Паваландаўшыся ў адзіноце па цёмных тунэлях, Артём усё-ткі змог выйсці аж да станцыі Павялецкая. Але і тут спакойна перавесці дух не атрымалася, бо зноў абарона, зноў замкнёныя дзверы, і пакуль усіх пачвар не пераб'ём, нічога не будзе, ніхто мяне нікуды не пусціць. Ну, што ж паробіш, выпускайце звяр'ё. Навала ікластых істот была занадта моцная, і вартавых амаль усіх знеслі, таму адзіны, хто застаўся, просіць перадаць у поліс па радыё аўдыёзапіс з паведамленнем пра небяспеку. На жаль, пачвар, якія прарваліся, знішчылі ўсё, і на станцыі ніводнага жывога чалавека, адны мутанты, кроў і агонь. І ў адным з падвалаў Артём знаходзіць хлопчыка Сашу, які скуголіць над целам дзядзі, да якога ён прыйшоў у госці з суседняй станцыі, а тут пачаўся такі вэрхал. Вядома, хлопца не пакінем, не той мы пароды, і на спіне аднясём на суседнюю станцыю да маці, тым болей нам па дарозе. Але гэта не зусім станцыя, хутчэй нейкі фарпост з маляўнічай назвай Дзіра. Тут адзінае, што толькі закупіць можна, але да чорнай станцыі і сустрэчы з Ульманам нам прыйдзецца ісці па паверхні, дзе сабе злазілі ўмацаванні фашысты. Неяк далекавата яны забраліся ад сваіх родных станцый. Халодная цёмная паверхня сустракае негасцінная. Усё жа няма нічога больш небяспечнага за чалавека. Варта толькі нам адваяваць невялікі кавалак зямлі ў мутантаў і дзікага асяроддзя, як мы, людзі, будуем тут не пасяленне, а крэпасць. Стала зразумела, што чорную станцыю цалкам захапілі фашысты, але мы дамовіліся з Ульманам, і не было іншага выбару, як ісці па яго. Чорт ведае, можа ён у бядзе. А не, у бядзе амаль што зноў апынуўся я, натрапіўшы на фашысцкага вартавога, і зноў Ульман прыйшоў на дапамогу. Ён пацвярджае, што станцыя захоплена, і мы сустрэнемся ўжо ў тунэлі, які выведзе да поліса. Але мы па двух баках адной рашоткі, і кожнаму прыйдзецца ісці сваёй дарогай. Каб лягчэй прайсці праз станцыю, набітую ворагамі, Ульман перадае Артёму начныя візары, але ў мяне гульня забагавалася, я ніяк не мог іх апрануць. Так што прыйшлося ладзіць мясарубку па старынцы і ісці да месца сустрэч па трупах. Ульман вельмі рады нас бачыць і нарэшце вязе нас у той самы поліс. Глава 5. Надзея. Артём стаміўся і амаль валіўся з ног, але не мог стрымаць радасць ад таго, што бачыць легендарны поліс, і выканаў сваю місію, ён давёз паведамленне хантара. Праўда, я, здаецца, так і не даслаў паведамленне аб небяспецы па радыё, пра якое мяне прасілі на Павялецкай, але ўжо, здаецца, позна выконваць гэты квест. Ну, як ёсць. Поліс сустракае нас велічызнай прасторай, ад якой у Артёма перахоплівае дыханне. Такіх канструкцый і памераў ён яшчэ ніколі не бачыў, сапраўдная сталіца метро. І нарэшце мы сустракаем яго, млынара, чалавека, да якога ішлі доўгія гадзіны, каб данесці паведамленне. Метро ў небяспецы. Ён лідар Спарты, па сутнасці рыцарскага ордэну найлепшых ваяроў, да якой адносіўся і хантар з Паўлом, і членам якой з'яўляецца Ульман. Млынар нас выслухаў і збірае раду поліса,
поліса, але ў яе ўваходзяць не толькі спартанцы, а і простыя гараджане, якія агулам прымаюць рашэнне не марнаваць рэсурсы на дапамогу ВДНХ і пагрозу чорных разглядаюць як лакальную праблему. Млынар вар'яцее ад такога выніку і прыдумвае новы план, дзе мы зможам справіцца з чорнымі без дапамогі самога поліса. Выключна людзі ордэна рэйнджэраў, якія тут як дзяржава ўнутры дзяржавы. Па Маскоўскай вобласці параскіданы шахты з ракетамі, а цэнтр кіравання знаходіцца ў сакрэтным бункеры Д6 недзе ў падземцы. І калі мы зможам яго знайсці, то можа атрымацца і жахнуць па логаве чорных мутантаў на паверхні і разабрацца раз і назаўсёды. Рашэнне рады поліса было ударом для Артёма, які моцна спадзяваўся на сталіцу метро, па-юнацку веруючы ў дабро і жаданне людзей дапамагаць адно аднаму. Але Млынар падарыў новую надзею. Трэба падняцца на паверхню і дайсці да вялікай ленінскай бібліятэкі, дзе прыхаваны сакрэтны архіў. З яго мы і даведаемся месца размяшчэння цэнтра кіравання Д6. Чаму мы павінны разлучыцца і ісці паасобку, я не зусім зразумеў, але сустрэнемся з Млынаром там. Праўда, пры гэтым Артёма не пакідае адчуванне, што нешта ў гэтым плане не так, нібы ёсць недахоп, але які пакуль не зразумела. Каля бібліятэкі быў цэлы статак пачвары, і калі я нават пачаў перажываць за патроны, што хутка набліжаліся да нуля, з'явіліся спартанцы і добра дапамаглі. Вядома, каб сцэнарысты нас не раз'ядналі, тады не атрымалася такой гераічнай падмогі ў цяжкі момант зараз. Бібліятэка сустрэла не цішынёй, якая павінна панаваць у падобным месцы ў звычайны час, а гудзеннем сцюдзёнага ветру праз вялікія дзіры ў сценах і вокнах. Магутныя дзверы былі неблагой абаронай нават ад крылатых дэманаў, якія не кідалі надзеі дабрацца да нас нават тут. Праўда, тыя ж дзверы былі і для нас праблемай, бо праз амаль кожнае трэба было прадзірацца і прыдумляць, як прайсці. І тут я ўпершыню ўбачыў яго, бібліятэкара. Гэта адзін з самых небяспечных монстраў на паверхні. Вялізныя і магутныя могуць зламаць табе шыю як кураняці, але ў іх ёсць асаблівасць. Калі глядзець прама на іх і спакойна адыходзіць назад, тады яны не атакуюць. Ёсць меркаванне, што ў такія моманты ў іх унутры прачынаецца нейкая старая чалавечая свядомасць і гэта іх супакойвае. А пачнеш страляць і нішто ўжо не спыніць вялікую гару цягліц. Пакуль Млынар распавядаў мне пра бібліятэкараў, у залю уляцеў чарговы дэман, якога, як мы не стралялі, не атрымалася збіць, і ён добра пакоцаў Данілу, другога спартанца. Каб выратаваць яго жыццё, Млынар аднясе хлопца на базу і вернецца да мяне як зможа, але карту сакрэтнага Д6 мне прыйдзецца шукаць аднаму. Вядома. Бібліятэкары хоць і адступаюць, калі на іх глядзець, але супраць такіх атак з дзіру ў сценах ужо ніякія глядзелкі вам не дапамогуць. Так што тут мала што трэба хадзіць спінай уперад, дык яшчэ і не прыціскацца моцна да сцен, інакш рызыкую не дабрацца да нашай мэты. У адзін момант нават стаў сведкам сапраўднага дыскавары, прама на вачах шчапіліся бібліятэкары дэман, які, магчыма, запазычыўся кнігу. Лезці ў гэтай разборкі ідэя кепская, таму самы час ад іх уцякаць. Архіў сам па сабе аказаўся невялікі і схаваны за незаўважнымі дзвярыма. Артём прыміраецца проста наўгад даставаць скрыначкі і праз некаторы час сапраўды наторкваецца на папку з назвай Д6. Цяпер хутка трэба рабіць адсюль ногі прама на базу Спарты, бо невядома, ці ёсць сэнс чакаць тут Млынара. Пры выхадзе з будынка да нас прычапіўся яшчэ адзін бібліятэкар, пэўна незадаволены шумам, які зладзілі, і намагаўся патлумачыць у грубай форме, як трэба паводзіць сябе ў бібліятэцы. Але менавіта ў гэты момант багі са спартанцамі прыляцеў роўненька па нас. База Спарты апынулася сапраўднай царквой, чые каменныя муры сталі добрай абаронай і ад знешняга асяроддзя, так і ад мутантаў. Ну і, магчыма, эзатэрычныя нагоды, бо рэйнджэры пра гэта не гавораць, але ў некаторых з іх на грудзях вісяць крыжыкі. Хан неяк сказаў, што пасля апакаліпсісу свет перакруціўся і пекла апынулася на паверхні, а людзям трэба хавацца ў яе былым месцы. Да і ўсе гэтыя фрэскі, абразы як бы намякаюць, што нягледзячы на тое, што людзі зарабілі з планеты, яшчэ ёсць шанец на выкупленне. Не дзіва, дарэчы, тут сустрэць таго самага хана. Аказваецца, гэта ён падказаў спартанцам, дзе канкрэтна я буду ў бібліятэцы, каб мяне забраць. Сапраўды чараўнік, а можа нават і не чалавек. Млынар прагартаў папку і расчараваны сакрэтнымі дакументамі, бо нічога, акрамя месцазнаходжання самой базы, там няма. Але для пачатку і гэтага досыць, так што збіраецца атрад з найлепшых і амаль што апошніх спартанцаў у вялікую вылазку на Д6. Бо пошукі шляхоў, каб яшчэ вярнуць чалавецтва на паверхню, іх асноўная і святая задача. Глава 6. Д6.
На дрызіне па дарозе да базы Арцёму зноў бачыліся прывіды. Ён згубіў прытомнасць і чорныя клікалі яго да сябе, але я ішоў назад да вобраза Хантара ў сне, не даючы пачварам паўплываць на маю свядомасць. Уставай, гультай, хары мёртвым прыкідвацца, пайшлі лепш монстраў біць. Володя, ты ўзламвай дзверы, Артём, бяры агнямёт, будзеш прыкрываць нас, пакуль мы тут з замкамі поркаемся. У гульні ёсць абмежаванні на 3 віды зброі, якія можна браць з сабой, і я потым шкадаваў, што агнямёт зноў замяніў на аўтамат. Бо патронаў пачнуць даваць менш, а вось для агнямёта ўвесь час можна было знайсці. Перад намі быў доўгі шлях па калідорах базы, напоўненых пачварамі пад накрыўку. І, на жаль, пакуль мы дайшлі да станцыі аўтаматычнай падачы спеццягніка, страцілі некалькі мужных спартанцаў, якія ў адзіночку вартыя дзясятка простых жыхароў падзямелля і таксама ахвяравалі сваімі жыццямі, ратуючы Арцёма. Але ў нашага і без таго маленькага атрада не было часу аплакваць паплечнікаў. Мы рухаліся ў бок пункта кіравання ракетамі. Хоць мы праехалі на цалкам працоўным цягніку, але сама станцыя выглядае закінутай. Млынар кажа, што яно тут павінна працаваць, бо рабілі ваенныя надоўга і галоўнае знайсці патрэбныя рычагі. Ну і пры гэтым не забыць памацней жахнуць кулаком па прыборцы. Володя, які ўскрываў брамы базы, аказалася, калісьці яшчэ служыў у арміі на паверхні і падобныя камп'ютарныя сістэмы ведае і здолеў разабрацца з запісамі і знайсці інфармацыю пра сапраўдныя ракеты. Праўда, з дзясятка толькі адна яшчэ ў баявым стане, але ў адказны момант зноў лягла сістэма сілкавання і прыйшлося збегаць па хуткай яшчэ і ручкамі перазапусціць рэактар. А там, вядома, хімічныя вадкасці, мярзотныя пачвары і агідныя і невядомыя навуцы жывыя формы. Вось што я меў на ўвазе, калі гаварыў, што агнямёт тут бы спатрэбіўся. Рэактар можна запусціць толькі дастаўшы стрыжні, так што нават пагуляемся ў кіроўцу крана, пакуль ружовая лава будзе кідацца ў нас нейкімі агіднымі камякамі. Энергія адноўлена, ракета праз цэнтр кіравання можа быць запушчана, але нам трэба цяпер навесціся на логава чорных. І таму трэба лезці з адмысловым маяком як толькі можна высока, для чаго добра падыдзе Астанкінская вежа. Вось мы, сябры, і прыйшлі туды, з чаго і пачаўся гэты аповед. Арцём, Млынар і 2 спартанцы на багі. Адбіўшыся нейкім чынам, толькі мы ўдвох ацалелыя прабяромся на вежу, дзе, зразумела, не працуюць ніякія ліфты. Таму самы час скарыстацца сістэмай супрацьваг, і вось з вялікай хуткасцю Арцём і Млынар узлятаюць так высока ў нябёсы, як не забіраўся ніводны чалавек ужо, напэўна, доўгія гады. Але ж, зразумела, крылатыя дэманы і сюды могуць дабрацца, і адна з пачвар у самы адказны момант прабівае кіпцюрамі нашага старэйшага таварыша. Арцём, шэпча Млынар, ідзі адзін, мы павінны скончыць гэту справу. Ну, павінны, значыць, павінны. Трэба лезці яшчэ вышэй, наколькі гэта магчыма, і там ставіць мэтапаказальнік. Ульман крычыць у рацыю, што сігнал цудоўны і трэба пратрымацца толькі хвіліну. І ўсю гэту хвіліну чорныя спрабуюць узламаць нашу свядомасць, паглыбляючы ў марава фантазіі, дзе мы намагаемся выжыць і не зваліцца, бо кожны няправільны крок прывядзе да сапраўднай смерці, падзення з такой вышыні ў непрытомным стане. Але мы ўсё вытрымліваем, як і павінна быць у чалавека, які пражыў цяжкае і выпрабавальнае жыццё пад зямлёй. Нейкі мудрэц сказаў, той, хто ваюе за сваіх блізкіх, пераможа сваіх ворагаў. Арцём змагаўся за сваіх сваякоў і сяброў, бараніў свой адзіны дом, метро, і мы перамаглі. Сябры, гэта была моя канцоўка. Тут Арцём дапамог спартанцам накіраваць ракеты на логава новых мутантаў, чорных, і здолеў спыніць адну з самых вялікіх пагроз, што насоўвалася на людзей у падзямеллі. Мінімум да такіх высноў прыйшоў Арцём. Але гэта не адзіная магчымая канцоўка, хоць яна і лічыцца кананічнай. У гульні сустракаюцца моманты, калі мы можам нешта выбіраць, як, напрыклад, у сітуацыях непрытомнасці пайсці не да Хантара, а да чорных, якія таксама нас клічуць. І калі часта рабіць падобныя выбары, то можна атрымаць альтэрнатыўную, пазітыўную канцоўку. Тады Арцём скідвае апарат з вежы, і ў яе падножжа стаіць чорны, які транслюе думку наверх. Мір, мы хочам міру. І тады Арцём, стоячы на вежы, падумаў. Нейкі мудрэц сказаў, што калі мы не спынім войны, яны спыняць нас. І зразумеў, што ўсе кашмары былі спробамі выйсці ў кантакт з чалавецтвам. Ён не ведаў, ці быў першым, з кім намагаліся звязацца чорныя, але вырашыў, што не будзе апошнім. І наша будучыня распасціраецца як бясконцы чорны тунэль, і, магчыма, калісьці ў яго канцы з'явіцца святло.
На гэтым усім скончваецца гісторыя гульні метро 2033, але вядома не серыі, бо потым яшчэ выйшлі Last Light, Exodus і ў гэтым годзе чакаецца метро 2039. Мне спадабалася першая частка, хоць яе баёўка, вядома, магла быць лепш, але як гісторыя, сеттынг, напаўненне і атмасфера ўсё на высокім узроўні і не саступае кнізе, якая таксама калісьці была прачытана з задавальненнем. Сябры, хацеў бы атрымаць ад вас зваротную сувязь наконт і самой гульні і відэа, і наколькі цікава вам будзе паслухаць працяг прыгод у свеце ядзернага постапакаліпсіса. Дзякуй вялікі за прагляд. Спадзяюся, вы прыемна правялі гэты час і з задавальненнем пачытаю вашы меркаванні і гісторыі пра знаёмства з серыяй метро. Ад усяго сэрца дзякуй усім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Для далейшага развіцця праекта мне вельмі трэба ваша дапамога. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да маіх каналаў, маёй творчасці запрашаю падтрымаць, за што вам буду вельмі ўдзячны. З гэтай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа і агляды на канале і шмат іншага. Усе падрабязнасці на сайце Patreon па спасылках. Вялікі дзякуй і да новых хуткіх сустрэч.